Первый информационный представляет. В открытом доступе. У нас нет тайн от своего народа. Три гады назад на берагах Нёмана пачалося будаўніцтва гіганта вялікай хіміі Беларусі Гродзенскага азотна-тукавага завода. Дзень за днём, крок за крокам ішлі будаўнікі да запаветнай мэты. Подзвіг руплівых працавітых рук увянчаўся перамогай. Першая чарга буйнейшага ў Савецкім Саюзе і Еўропе азотна-тукавага завода узведзена на месяц раней устаноўленага тэрміну. Надышоў хвалюючы момант пуску завода. На першую вахту для тэхналагічных ліній сталі побач мантажнікі і хімікі. Усе вялікія будоўлі, як прыцягальны магніт, збіраюць моладзь. Непадалёку ад Магілёва, на плошчы каля 150 гектараў, хлопцы будуюць буйнейшы ў Еўропе камбінат «Лаўсан». Інжынерная думка, увасобленая іх рукамі, іх энергіяй, ператвараецца ў устроеныя канструкцыі і лёгкія карпусы. Добры пачатак жыцця ў хлопцаў. Іх буднямі стала рамантыка. Для ўздыму ураджайнасці палёў у рэспубліцы створана магутная прамысловасць па вытворчасці мінеральных угнаенняў. Салігорскі калійны, гомельскі суперфасфатны, гродзенскі азотна-тукавы у хуткім часе задаволяць патрэбы рэспублікі і нашых суседзяў. Без эфектыўнага выкарыстання мінеральных угнаенняў немагчыма высокая культура земляробства. Чараўніца, нездарма такое казачнае імя далі хіміі. У гэтым вы можаце пераканацца, наведаўшы ў Мінску цікавую выстаўку, на якой дэманструюцца поспехі вялікай хіміі рэспублікі. Што толькі не вырабляецца з хімічных прадуктаў. Танныя палімеры ўсё больш і больш замяняюць метал.